Прывітанне, шаноўныя сябры. Сёння я хочу звярнуцца да выпускніку. Ні для кого не сакрэт, што ў нашай краіне кожная першая субота лютага месяца гэта вечар сустрэчы з выпускнікамі. Вядома, хацелася б пабачыць усіх, але на жаль, нашы магчымасці не заўсёды супадаюць з нашымі жаданнямі. Поэтому я хочу перадаць прывітанне вучням Жамчужнінскай сярэдняй школы Баранавіцкага района Брэсцкай вобласці, дзе я папрацавала з 1990 па 1992 год. Усяго 2 гады, але вельмі для мяне важныя і багатыя, таму што это быў першы вопыт, першыя крокі, першыя радасці, першыя памылкі. І я памятаю кожнага свайго вучня, і кожны з вас пакінуў сваю часцінку ў маім сэрцы. Хочу звярнуцца да вучняў сярэдняй школы нумар 6 горада Салігорска, дзе я прапрацавала з 1994 аж па 2009 год. Я таксама памятаю вас усіх. Нават часам прачынаюся ад таго, што памятаю, як вяду урокі літаратуры. Мне ж вельмі павязло ў гэтым жыцці, таму што на сваім шляху я не сустракала вучняў нейкіх недобразычлівых, нешчырых. Кожны з вас, я гэта адчувала, стараўся перадаць мне сваю павагу і сваю любоў. І я спадзяюся, адказвала вам тым жа. Хочу перадаць прывітанне вучням сярэдняй школы нумар 10 горада Салігорска, дзе я зараз працую. Вядома, не настаўніцай, але я не перастала мысліць як настаўнік, тварыць як настаўнік. Я ўсё роўна разам з вамі, мае вучні. Дзякуй тым, хто прыходзіў у бібліятэку, хто чытаў, асабліва беларускія кнігі, удзельнічаў у акцыях, мерапрыемствах. Асабісты дзякуй майму вучню Жураўлёву Данііла, які стварыў батлейку «Беларуская хатка», лялечны тэатр, кіраўніком якой я з'яўляюся да гэтага часу і якая паспяхова працуе. Я, вядома ж, таксама калісьці была вучаніцай. Пагэтаму хочу перадаць прывітанне усім сваім аднакласнікам Дварэцкай сярэдняй школы Дзятлаўскага района Гродзенскай вобласці. І вам, паважаныя настаўнікі, тыя, хто зрабіў мяне тым, хто я зараз ёсць. У гэтым вялікая ваша заслуга. Подписывайтесь на мой канал у Сёмухі. Дзяліцеся ссылкай. Не забывайте ставить лайки, писать комментарии. И мы заўсёды будем с вами на сувязі. А зараз я хочу вам прочитать свой верш, які так і называется «Прысвячаю выпускнікам». До новых сустрэч. Ізноў жаданая сустрэча школьных сяброў, былых гадоў, і ў гэты шчодры суботні вечар вы вернецеся ў школу зноў. Хтось успомніць смешнае здарэнне, магчыма, успомніць і папрок, калі рашылі без сумнення ўсім класам прагуляць урок. Успомніце нашы ўрокі. Ідэя твора, праблематыка. Ну што вы, Алла Владимировна, нам нават не да матэматыкі. Якая ж тут літаратура, калі гуляе ў сэрцы кроў? Ну вы дзіўная натура. Цяпер нам нават не да моў. Ёсць беларуская, ёсць руская, англійскую ведаць патрабуеце. Ну дзе ж на ўсё набрацца часу? Зусім вы нас і не шкадуеце. А мы разумелі, шкадавалі. Хоць і было нам не да жартаў, веды хацелі перадаць, каб у жыцці вы былі вартыя. Калі ж не веды, то часцінку сваёй душы вам аддалі. Хацелі, каб свой светлы след пакінулі вы на зямлі. Прайшлі гады. Вось вы дарослыя. Цяпер час нам вучыцца ў вас. Таленавітыя і рослыя. Шчыры дзякуй вам ад нас. За тое, што нас не забылі, што крыўды не трымаеце, што ў госці нас вы запрасілі і шчыру ласку маеце. У маладосці свой асаблівы зрок. Усё ёй бачыцца магчымым. Жадаю светлых вам дарог з позіркам шчырым і шчаслівым.